Мне здаецца, што зараз нам зноў скажуць, што мы метагікі, якія прыкідваюцца гікамі, таму што у мяне есть добрая гісторыя на гэты конт. Які ж каментар быў? Мы метагікі, якія не гікі, таму што мы не глядзім усё, мы не ва ўсё не гуляем. Бо у нас есть сапраўдная праца. Ну, не толькі гэта, таму што я не бачу ніякага сэнса жраць усё, што ёсць. Я не бачу ніякага сэнсу, ну, мне там не падабаюцца эксклюзівы Sony, напрыклад. Яны мне там не падабаюцца, але Ну, потому что яны ўсе похожи на Ну, яны аднолькавыя для мяне. І, ну, я тады не гік, гэта, ну, добра. Вось гісторыя такая: я убіў у «Ведзьмарэ» 10-200 гадзін на тое, каб яго прайсці, але я не дапрайшоў «Кровь и вино», апошні DLC. Таму что трэба было б яшчэ 200 гадзін забіць. Так, вось, і я такі: у мяне з'явіўся час, і я буду прахадзіць «Кровь и вино». І я яго адчыніў, пабегу 2 хвіліны і зайшоў на YouTube паглядзець сюжэт. У мяне тая ж самая гісторыя была з гэтым, з Dark Soulsом першым. Я пачаў яго гуляць, сустрэў першага боса, ён мяне забіў, і я такі: «Ну добра, YouTube, я іду да цябе». Слухай, я наіграў, нагуляў Dark Souls першы 1500 гадзін ці колькі. Мне больш у Dark Souls, чым у Animal Crossingу. Я не ведаю, мне у Animal Crossing вельмі мало. Таму что ты не гуляеш. Бо я метагік. Ну так, конечно, ты метагік, набыў сабе Ring Fit. Ой. Усё баліць зараз? Не, не ўсё баліць, я прайшоў толькі першы мір. Хто не ведае, што такое Ring Fit, гэта фітнес-кола, і да яго ідзе гульня. Яна ідзе як ну, ось, калі вы памятаеце, ёсць Subway Surf, тут таксама ты мусіш бяжаць, пракачваць свайго персонажа. Табе трэба бежаць за конт таго, что ты рухаешься сам, то есть табе трэба бежаць на месцы. Калі ты з кімсьці б'ешся, табе трэба выконваць якіясьці упражнения фізычныя. Я б не сказаў, что гэта гульня для тых, хто хоча там набраць цыгліц Цягліцца. Цягліц, так, цяглічную. Цягліцца, я уже таксама не памятаю, ну. Ну вось, усе зразумелі, гэта не для тых, але калі вы сядзіце дома, нікуды не ходзіце, вам не хочацца хадзіць да залу, то вось, вельмі добра. Я учора чуть не памер. Ты пасля гэтага попаліл адразу? Я пасля гэтага такі: «А трэба ли мне паліць увогуле? Можа, яно і не трэба, можа, все равно палю». І гэта вельмі дзіўна, бо я такі, ведаеш, калі першы раз я кідаў паліць, ось, ну, кідаў, кідаў, я кінуў паліць за адзін дзень. Я таксама. То есть, ну ось, я 9 год. Я вырашыў, что ўсё, я больш не палю, на наступны дзень я не паліў. Я не паліў 2 гады, мне здаецца, ці можа больш. А потым я зноў пачаў паліць, такі: «Ну гэта ж, ну, лёгка, я ж бросаў, можна зноў бросить». І я не магу зноў таксама зрабіць. Як гэта паўтарыць, я не ведаю. У мяне была такая тэма: я пахудзеў на 25 кіло, і гэта было вельмі нескладана для мяне, таму что, ну, такая, мне не трэба ніякай дысцыпліны, как там правильно хаваць. Але зараз я сяджу на таблетках, якія не дазваляюць скінуць масу, просто я заўсёды набіраю ацёк зноў, зноў. Што б я зараз не рабіў, нічога не атрымліваецца. Мне здаецца, з такім надвор'ем мы просто схуднем, нічога не рабя, бо пот ідзе літрамі. Вельмі ў Вільнюсе спякотнае надвор'е. Колькі, 29, мне здаецца? Это было 32 2 дні таму. Ну вось, і так дзіўна: у цябе ці вельмі спякотна, ці лівень, чагосьці сярэдняга няма. Ну, гэта такі туманны Альбіон таксама, так, таму што надвор'е тут мяняецца по 20 раз за дзень, і гэта вельмі часам складана просто вытрымліваць гэта. Я гадаў, што у Піцеру вельмі дрэнная пагода. Піцеру ці Пітары? Санкт-Петербургу. Ну, вельмі такая дрэнная надвор'е, але Вільнюс не, Вільнюс яго пераплюнуў. Усім прывітанне, нашы даражэнькія сябры, гэта падкаст «Першы гікаўскі», у студыі Вадзім. Прывітанне, Вадзік. Прывітанне, Лёша. Я тебе ў першы раз паклікаў Вадзікам. Так, і мяне прям передёрнуло от этого. Хотим вам нагадаць про тое, что у нас есть цудоўны телеграм-канал, на якім выходят лепшыя навіны ў гэтай гульне. Таксама у нас есть вельмі, вельмі шмат спасылак, дзе вы можете подпісацца на нас на розных падкаст-платформах. Гэта і Так, вы пераходзіце по адной спасылке, а там вельмі шмат, бо можа, хтосьці такі ўважае, што о, там вельмі Адна. Так, там вельмі шмат спасылак, там адна. Таксама ставце падабайкі на Яндекс Музыке, на Яндекс Подкастах. Ці можна іх лічыць як асобныя? Гэта і есть асобны проект. Асобны проект. Ага. Ну вось, там падабайкі, пашыруйце наш падкаст сярод сваіх сяброў, то прыемнага праслухоўвання. Diablo Immortal стала адной з самых нізкаацэнёных гульняў карыстачамі Metacritic. Яе крытыкуюць за мікратранзакцыі. Як нечакана у У мабільнай гульне мікратранзакцыі. Так, так. Ну, гэта, ну, я лічу, што гэта, ну вось, ну, заслужана. Калі яе прэзентавалі, казалі, што не будзе мікратранзакцый, якія будуць ўліяць на геймплей. Так, на сілу персонажаў, і яны дадаюць мікратр. Я глядзеў сёння перад запісам маленькі відос, і там вось ёсць прабуджэнне рэчэй тваіх. І каб прабудзіць гэтыя рэч, табе трэба выкарыстаць 1000 данатнай валюты. То есть гэтую валюту ты не можаш набыць у гульнявым вось якімсьці спосабам, гэта толькі Данат. набыць, так, за рэальныя грошы. Трэба 1000 гэтай валюты, прадаецца ці 600 ты тысяч, ці 1500. А, ну я это як заўсёды. Так, і 600 каштуе там 9 евро, мне здаецца, наколькі я памятаю, а 1500 каштуе 24 евро. Я такі: а навошта такое рабіць? Ну, мне здаецца, что у Blizzard, ну, Activision Blizzard, ёсць же подраздзяленне, якое называется King, і яно распрацоўвае розныя мабільныя гульні. Давай пачнем з таго, што гэта зрабілі Tencent. Так, але А мне Tencent здаецца, что вельмі славіцца сваімі манетызацыйную мадэль яны распрацоўвалі амаль што разам. Так. Ну что, Blizzard каціцца ў пропасть, як мне здаецца. Ну слухай, вельмі шмат часу, таму что гэта пачалось же не зараз, гэта пачалось не год таму, а там больш. Гэта пачалося з уводам данатных ездавых маунтаў у WoW. А гэта было і, калі я не памыляюсь, у Катаклізме. Ну, зараз у Blizzard ёсць тры гульні, якія вось з найменшым балам. Гэта World of Warcraft Classic Burning Crusade, Таму што на Метакрытыке яе таксама там 0,5, мне здаецца. Ого. Так. Я хацеў яе пагуляць некалькі там час. Ну, там вельмі шмат крытыкі з-за ботаў, якія просто напаланілі ў гульню. Таксама, ну, наш ось Warcraft 3 Reforged. Yes. Yes. Так, таму что, хотя мне здаецца, что Але ў гэты спіс не трапіла Archlight Rumble. Archlight Rumble. Але мне это здаецца, пакуль што што. Але ж на Метакрытыке, а, ну Мабільныя проекты таксама ёсць. Таксама Там же ёсць, ёсць так. Diablo Ну, так, Immortal. Diablo, так. Цікава просто, хто гэта будзе гуляць, таму что, как мне здавалася, что усім зразумела, что, ну, вось гэта данатная памыйка, і все. Сама гульня по геймплею вельмі добра. То есть там няма такога, як у гэтым большасці мабільных гульнь карэйскіх, аўташлях, вось гэта ўсё аўтавыкананне місій і так далей. Калі б не манетызацыя гульні, было б добра. Ну, зрабіце вы гульню платнай там за якіх 10 баксаў, та дадайце battle pass, добра, цудоўна, та дадайце якіх-небудзь можа, Рэчай. Скіноў, каб яно не ўплывала на гульнявы працэс. Мне вельмі падабаецца манетызацыйная мадэль у Guild Wars, калі ведаеш. Так. Таму так, что ты саму гульню без дадаткаў можаш спампаваць просто так, бескаштоўна. Бескаштоўна, але яе ж празвалі Fashion Wars. Мабыць, ты ведаеш. Так, таму что там вельмі шмат ідзе данату на гэты на Так. внешку. Так, і але нічога на гульнявы працэс не, Але не гульня не вельмі ўплывае. цудоўная. Гульня вельмі цудоўная. Так. Я яе гуляў 10 год, мне вельмі падабалася. Так, але мне яе брат падарыў, я такі: вау, цуд, вельмі добра было. Не буду гуляць. Не, я ў яе гуляў, мне здаецца, паўгады дзесь так, а потым я пайшоў у універ. А я скончыў універ, калі я гуляў, і такі: «Ну всё, халява скончылася». Вось хто як і вучыўся. У мяне быў аднагрупнік, які заўсёды гуляў Guild Wars на парах. У яго быў такі, ведаеш, 3G мадэм комаўскі, і ён заўсёды гуляў. Ты ведаеш, першая аўдыторыя у нас універсітэта, і ён садзіўся на апошні рад і на гэтым апошнім раду заўсёды гуляў ці World of Warcraft, ці ў Guild Wars. Яго былі там, у яго ў Guild Warсе былі вельмі шмат персонажаў. Мне здаецца, што ўсе, якія там ёсць, усе класы, яны былі пракачанымі, і ўсё на парах. Слухаю, iOS 16 дадалі натыўную падтрымку кантролераў Joy-Con, і гэта вельмі цікава, таму што іх можна будзе карыстаць асобна адзін ад аднаго. І гэта вельмі, вельмі, яшчэ раз, цікава, таму што, каб гэта зрабіць на камп'ютары, трэба просто вялікі, вялікі бубен. Гэта для мяне добрая навіна, бо, як я зразумеў, я змагу падлучыць джойконы да свайго айфона і гуляць у Genshin Impact. А з айфона уключыць трансляцыю на макбуке і гуляць у Genshin Impact. Ну гэта ж цудоўна. Не ведаю, чым тебе так падабаецца Genshin. Бо гэта добрая гульня. Не. Гачы девочки, гэта цуд. Калі выйдзе на Switch, тады паспрабую, а пакуль не. Яны ж яшчэ гэтую падтрымку дадалі, у іх же есть Apple Arcade, і вось мне цікава, як гэта будзе працаваць з Apple Arcade і з тымі гульнямі, якія ёсць зараз у Apple Arcade, тому что там вельмі шмат рознага дзіўнага контента, які толькі там можа быць. Цябе была б калі-небудзь подпіска на Apple Arcade? Я цябе Ніколі. раю, то таму что там ёсць вельмі шмат такіх гульняў, якія, ну, на свече каштуюць там 5-10 еўра, і яны такія, ведаеш, што не тое што гэта прям цуд, але, ну, яны добрыя, аб'ектыўна добрыя. Час забіць можа. Так. Вось, і мне цікава просто праз Apple Arcade паспрабаваць гэта ўсё, і там, не веду, мабыць, набуду якой-небудзь держатель для джойконаў і телефона. Але ж у цябе ёсць звычайны кантролер. Так. І ён не падладняецца да? Падлуняецца. А, ну вось. Навошта табе джойконы тады? Я не ведаю, навошта мне гуляць на мабільнікі, калі ў мяне ёсць кансоль. Таксама пытанне, так, ёсць. Але мне просто цікава сачыць за тым, что зараз існуе у Apple Arcade, таму что мне здаецца, что Apple вось аркейдам прашупвала мяжу таго, як ему уварвацца у гульню і увогуле ў гульнявы бізнес. Ну, на гэтым попрышчы, мне здаецца, не, у іх нічога не выйдзе. Слухай, вялікая, вялікая карпарацыя, якая працуе над усім разам, плюс яна робіць железо. Таму что, ну, над Майкрософтом таксама все смяяліся, калі яны пайшлі у напрамак Xbox, і там было вельмі гэта ўсё. Ну, первый же Xbox, ён же проваліўся ў продажах. Там у яго даже вось на хатнім рынку у Амерыцы у яго былі вельмі, вельмі, вельмі скромныя продажы. Але да сіх вось як існуе, ёсць плойка другая і ёсць Xbox арыгінальны. Існуе такое меркаванне, что вось ёсць усе гульні, якія былі цудоўныя на плойке, але і у іх можна больш добра пагуляць на Xbox мультиплатформу. Не, я не пра эксклюзівы кажу. Ну вось мне яксьці здаецца, что хто зараз у нас вельмі гульнявыя кампаніі вялікія? Ну, Sony, Nintendo, Microsoft, усё. Tencent. Ну, Tencent гэта больш мабільная гульня. Я Ну іх а не ты ўважаеш, что iOS будзе ўрывацца, ой, iOS, Apple будзе ўрывацца на ПК? Ну, мабыць, і так. Мне здаецца, што было б добра, калі б яны выпусцілі якую-небудзь прыстаўку стрымінгавую, дзе был бы Apple Arcade, і яна б каштавала там 90 якіх-небудзь еўра. Ой, Apple 90. А, ну, так. У іх шнур каштуе 30. Ну окей, там 200 еўра. Потому что за больш гэта набываць, гэта безумие, вар'яцтва. Не ведаю, паглядзім, калі нашы дзеці пабачаць штосьці гульнява ад Apple, то будзе. Яны ж выпускалі Добра. ўжо прыстаўку. Я не Я памятаю, якую? якім-то годзе, у 90 якім-то там годзе яны выпускалі сваю прыстаўку. А, ну слухай, яны і фотоапараты выпускалі, так что Цікава, што атрымаецца з гэтага. Мне здаецца, што пачынаецца нешта цікавае. Цікавая навіна пад'ехала для любителей айфона. Ну давай, я слухаю. Еўразвяз зацвердзіў адзін стандарт партоў зарадкі для ўсіх электронных прылад. І Ну, гэта USB Type-C. Ну і гэта добра. Гэта Наконец. вельмі добра, калі ты можаш уставіць яго любым бокам. Хаця Lightning ты таксама можаш ставіць любым бокам, але ён каштуе як крыло ад самалёта. Не, не ў гэтым то толькі справа, таму што праз USB Type-C можна зараз перадаваць і Ну, ён хутчэйшы, чым Lightning. Так. Можна яго пападлучыць і там, напрыклад, карыстацца маніторам, і гэта вельмі добра. Таму што колькі ўжо можна рабіць розныя правады і розныя дадаткі для розных дэвайсаў? Давайте про гэта забудзем, ужо не 2006. Калі ты памятаеш, там быў 30-пінавы канектор адразу, потым быў Lightning, зараз яны перайдуць на Type-C. А мне здаецца, што айфоны перайдуць на Type-C пасля там айфона 15, напрыклад. Ну вось зараз яшчэ адзін будзе на Lightning, а потым, мабыць, ўжо будзе і на Type-C. Вось я не памятаю, як называлася зарадка для макбукаў, якая магнітная была. MagSafe. MagSafe, ось яны ж хочуць яе павярнуць. Ну, яны яе уже павярнулі. Так? Так. А, ну бо я памятаю прэзентацыю WWDC, і там было тое, што яны павярнуць гэтую зарадку ў новых макбуках. Я такі: ага, Еўразвяз такі: робім усе Type-C. Ну, там же для мабільных тэлефонаў. Не, А, не, для ўсіх для электронных. ўсіх, для ўсіх. Ну, гэта не вельмі зручна, таму што Нават для вібратора. у цябе ж таксама MacBook, і ты таксама, бля. У цябе ж таксама MacBook, і ты таксама карыстаешся Type-C, і гэта незручна, таму што калі ты яго дёрнеш, ён так жорстка ўстаўляецца, што ты можаш просто смесці ўсё са стола, і оно полетит на пол. Калі у цябе MagSafe і ты гэта дёрнеш, ён просто адчэпіцца, і ўсё. А Больш потым нічога парвецца. не будзе. А усе правады Apple заўсёды рвуцца, і гэта ўсё. Чаму так? Навошта яны гэта робяць? Ну, таму што вось яны такія. Ты пакарыстаешся сваім проводам яшчэ там не некаторы час і паглядзіш то, што яны пачынаюць жаўцець, яны пачынаюць ізнашвацца, там. Мяне што ўжо. У мяне і, ну вось, я не выкарыстоўваю гэтую зарадку ніяк. Ну вось, яна стаіць заўсёды дома, і просто я подлучаю MacBook ёй, і ўсё роўна, і яна неяк становіцца кепская, она там крыху грэецца. І ну, лайно, лайно. Павел Дураву афіцыйна анансаваў подпіску Telegram Premium і пацвердзіў, што запуск плануецца уже ў гэтым месяцы. Ну все, здарылася, будем зараз і за Telegram плаціць, але усе так Ты бачыў перапалохались. кошт? 3,49, мне здаецца. Ну, там там, там. 300 рублей России, мне здаецца, гэта каля 5 даляраў. Я дзесьці. ўвогуле нічога не разумею ў расійскіх рублях. Так. А, ну вось, гэта штосьці каля 5 даляраў. Але гэта ж подпіски нічога не дае. Вот ты яе можаш зрабіць, каб падтрымаць просто Telegram, там что Telegram нават гэта лепшы мессенджер, які існуе просто. Я не ведаю, что было б лепшы. Мессенджер ад Фейсбуку. Ну, Не, гэта лайно, не слухайце мяне. Я набыў сабе новы телефон, я нават не пампаваў туды Facebook. Я такі: навошта ён мне, Facebook? Да мне Фейсбука і няма, мне здаецца. А. Не, ён у мяне 10 Не, ён у ёсць. цябе ёсць, ёсць. Ёсць, просто ён ляжыць, але я туды ніколі не захаджу, мне няма Фейсбуку по самой там Ну, дадатку. слухай, тут больш гэты прэміум тэлеграмаўскі больш для ўласнікаў якіхсьці вялікіх каналаў, як мне здаецца, бо тут вось загрузка файлов до 4 гигабайт. Ну, гэта толькі ўласнікам тэлеграма, бо Каб фільмы грузіць. Так, мне здаецца, мала хто з нашых слухачоў ці ўвогуле хтосьці там грузіць камусьці ў мессенджер 4 гігабайта чагосьці. Таму што ёсць Google Docs. Так. Гэта лепей, і подпіска там каштуе не так шмат, потому что я не памятаю, колькі я аддаю за подпіску на Google Docs, ну, на Google Драйве, але мне здаецца, что у меня там 2 тэрабайта, і ўсё добра. Яшчэ у меня 2 тэра набудзена у iCloud драйве таксама. Таксама ёсць адсутнічае рэклама. Ну, за на А яна камусьці мешае? Не. Вось калі яна будзе як на Ютубе, ведаеш, калі ты заходзіш на якісьці канал, а там адразу відос типа. Вось YouTube Premium я набыў таксама. Так, унікальная реакция, анимированные аватары, премиальные стикеры, значок у профиле. Памятаеш, яны выкацілі гэты эмоджы, які баклажан? Баклажан. Так. Мне здаецца, что там усё такое будзе, і гэта для дзяцей нейкі фейкі. Так. Манга «Берсерк» ўсё ж таки атрымае завяршэнне пасля таго, як яе аўтар Кентара Міура раптоўна помер у траўні 2021 года ад расслаення аорты. І гэта вельмі цудоўная навіна, таму что не гэта вельмі цудоўная навіна, то што яе завершаць. Ты будзеш гарыць у пекле. Не. Ніколі яго ненавідзеў. Ёсць вельмі добры анекдот на гэты конт. Анімешнік упаў у кому, вось, пролежаў 19 год, прачынаецца і такі: «Што здарылася новага?» І такі: «Тры новыя главы «Берсерка» выйшлі». Я хотел сказать, что гэта вельмі добрая навіна, таму што вельмі шмат людзей чакае, калі завершаць арку. Яе дапіша Кадзі Мардуй, сябар дзяцінства і асістэнт Міура, і ён ведае і канцоўку, ён ведае канцоўку арак асноўных, якія ёсць. Ён сказаў, што он не будзе дапісваць тыя аркі, якія ён памятае недакладна, і што зараз хутка выйдзе завяршэнне тых арак, якіх не зараз не дапісаў Міура. Вось, і выйдзе некалькі там не тамоў, выйдзе некалькі глав. Вось, і гэта вельмі цікава, таму што я вось чакаю, калі «Берсерк» атрымае нармальны аніме-серыял, нармальную аніме-адаптацыю, якую можна будзе паглядзець, таму што тая, А чым якая табе старая не падобаецца? І, тым, што яна старая ўжо, таму што яна вельмі Але яна выглядае добра нават зараз. Ну так, здаецца, так. Просто яна там 4 к 3, вось такая, она такая некая неказістая, і не хапала грошаў, але з таго часу «Берсерк» абзавёўся яшчэ шмат фанатаў, і мне здаецца, што яму трэба. Трэба, каб «Берсерка» ў свае рукі ўзяла тая студыя, якая малявала апошню «Кастэльванію». Так, але ж гэта не японская студыя. Всё. Ну, мабыць, я так буду сачыць, буду, мне трэба звярнуцца да «Берсерка». Я спыніўся просто на, мабыць, 200 часткі, і а іх там 340 зараз, і мне такой надо дачытаць. «Клініка» можа атрымаць працяг. Стваральнік серыяла Білл Лаўрэнс расказаў падчас сустрэчы з фанатамі. Адзін з фанатаў спытаў аўтара пра тое, чым бы іх персонажы займаліся цяпер, на што Лаўрэнс з жартам запярэчыў, што яго проста на сцэне просіць напісаць перазапуск серыяла. Так, просім, пішы. Але, Але не так, як Вось. девятый сезон. І восьмы. Нет, восьмы добры. Ну ладно, да, восьмы яшчэ, ну, куды не ішло. Гэта девят, там ужо пачалося пра якоюсь, але яго все равно, я першы раз, калі глядзеў «Клініку», я девятый сезон цалкам паглядзеў. Я таксама. Я такі: «Не, ну, серыял скончыўся вельмі лайняным сезонам, добра, але не добра». І вось наступныя 6 раз, калі я перагляджаў «Клініку», я скіпаў девятый сезон. Я таксама. Я такі: вось на восьмом разе гэта Я б можа, не 6, а 600. Потому что Я я не не ведаю, ведаю. колькі раз я Так, его бо глядзеў. «Клініка» гэта мне здаецца, вот на першым месцы у меня «Клініка» ідзе. І «Як я сустрэціў вашу маму» у мяне. Ну, у мяне, мне здаецца, на другім месцы гэта будзе «Сябры» нейкія. Ой, не, ненавижу «Сябро». Да. Ой, не па «Амерыканскія богі», мне здаецца. Вельмі цудоўны серыял. Ці «Прапаведнік» таксама цудоўны. У «Прапаведніка» есть цудоўны комікс. Так, я Раю ведаю, я ведаю. І ось зараз я гляжу гэту навіну, і я паглядзеў бы на тое які-небудзь, ведаеш, міні-серыял, у якім распавядаецца аб тым, як галоўныя персонажы «Клінікі» жывуць асобна адзін ад аднаго. Та там не трэба багата. Вось як зараз робяць 9 серый, і добра, гэтага хопіць. Як гэта зрабілі з «Дэкстарам». Таму што «Дэкстар» таксама Ну, вось «Дэкстара» вельмі я не лайняна глядзеў. скончыўся, і яму далі працяг, які просто зачыніў яго до конца. І вось я б такое пра «Клініку» таксама бы Ну, паглядзеў. «Клініка» по факту уже зачынілася на восьмом сезоне. Вось, усе гісторыі, усе даведались, хто засунуў пенні у дзвер. Чё я вспомню, я адразу слеза такая потекла. Не, вось было б цікава даведацца, што далей. Але наколькі я памятаю, вось я яго як перагледжваю, я калі забываю весь серыял, я яго зноў перагледжваю, і мне здаецца, што у апошняй серыі Ці гэта было ў девятым сезоне, распавядалось про тое, что уборшчык памер. Не, я такого не памятаю. Ці гэта мне прыснілася, я не... Ну вось, калі хто ведае, надрукуйце ў каментарах, будь ласка, бо мне зараз будзе вельмі стрессовая. Так, я такі, Тод Філіпс выклаў вокладку сцэнарыя працягу Джокера з падзагалоўкам «Folie à Deux». Шмат хто ўбачыў у гэтым адсылку на Харлі Квін. Мне вось цікава, Харлі Квін таксама будзе такая же, як і Джокер, просто? Так Харлі Квін такая увесь час і была. Ну, я паглядзеў гэтага Джокера, мне здаецца, можа, гэта ось суб'ектыўна моя думка, але я не ўбачыў гэтым фільме таго Джокера, якога я бачыў у коміксах, якога я ўбачыў у фільмах пра Цёмнага рыцара. Ось гэта не той Джокер, гэта просто якісьці псіхапат, які прыйшоў да Урганта і такі: «А, пф». Ты глядзеў яго? Я глядзеў, але я яго скіпнуў, таму што я тады захварэў і мне было вельмі, вельмі кепска, і я яго не даглядзеў. Я его, мабыць, праз 40 хвілін скіпнуў. Таму што мне просто было вельмі, вельмі цяжка глядзець у той час. Калі камусьці здаецца, што ён мне не спадабаўся, ён спадабаўся мне, але гэта фільм не пра Джокера. Гэта той же выпадак, як і з Ведзьмаром, серыялам Ведзьмаром. А назавіце серыял яксьці інакш, і будзе цудоўна. Але ну гэта не тое, штосьці не тое. Ось паглядзіце, пачытайце комікс «Убийственный жарт», там Джокер. Мне здаецца, што гэта самы такі найбуй жорсткі. Ну не, просто зоркавы комікс, зорачны, таму што ён такі самы папулярны Ну так, у так. сусвеце. Не ведаю, фільм добры, але гэта не Джокер. Там ёсць адсылкі, так, Готэм, там з'яўляецца гэты, як яго, Брус Уэйн, усё такое, але Вялікі дзякуй за тое, што паслухалі. Нагадваю про тое, што у нас ўсё яшчэ ёсць телеграм-канал, у нас усё яшчэ ёсць шмат сетак, на якія можна падпісацца і у ваших подкастапрыёмніках. Дадавайце нам адзнакі на Apple подкастах, ставце падабайкі на Яндекс Музыкі. Таксама адзнакі на Spotify, калі вы нас яксьці слухаеце на Spotify. Пашэруйце наш падкаст сярод сваіх сяброў, бабуль, дзядуль, Ну, вы мам. ведаеце. Так, усіх, нават сабакі можете свае паказаць ці кату. Всім да пабачэння.